Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. З краязнаўства пачынаецца любоў да малой радзімы, да свайго дому, вуліцы, людзей, якія жывуць побач, а ўжо потым і да краіны ў цэлым. Лічыць мой сённяшні суразмоўца, краязнаўца, крытык, публіцыст, выдавец Міхась Казлоўскі. Вітаю, Міхась Міхасевич. Вітаю. Міхась Казлоўскі, беларускі краязнаўца, грамадскі дзеяч, крытык, публіцыст, выдавец. Нарадзіўся ў вёсцы Рабінавая на Маладзечыншчыне. Працаваў на заводзе, навуковым супрацоўнікам Гудзевіцкага літаратурна-краязнаўчага музея, у цэнтры эстэтычнага выхавання горада Маладзечна. З 2000 года супрацоўнік аддзела маркетынга Маладзечынскай цэнтральнай раённай бібліятэкі. Краязнаўствам займаецца з 12 гадоў. Заснавальнік мастацкай гасцёўні Язэпа Драздовіча, першага ў свеце літаратурнага музею Владзіміра Караткевіча, рэдактар і выдавец часопіса «Куфэрак Віленшчыны». Пад яго рэдакцыяй выйшлі шматлікія кнігі паэзіі, прозы і краязнаўчай публіцыстыкі, шэраг паштовак, прысвечаных дзеячам беларускай культуры. Міхась Міхасевич, так называюць усюды в Маладзечны, а вас, а чаму менавіта вось так? Калі ёсць Міхась, то павінен быць па бацьку Міхасевич, а калі ўжо так, да Міхал Міхалович, то ўжо два варыянты. Добра, будзем карыстацца Міхасём Міхасевичам. Міхасём Міхасевичам прызвычаіліся і ўсе вельмі добра ўспрымаюць. Ну што ж, пачнём з цытаты. Перш за ўсё, гісторыя павінна быць праўдзівай і аб'ектыўнай. Яна вучыць нас заўсёды і ўсюды заставацца самімі сабой. Гэта датычыцца і адносінаў да роднай зямлі, таму можна сказаць, што краязнаўца – гэта ўзор маральнага аблічча чалавека. Аб'ектыўнасць гісторыі залежыць ад добрасумленнасці гісторыка. Безумоўна. Ён павінен у першую чаргу пісаць праўдзіва пра свой край, пра ўсё тое, што было, тое, што было да цябе, і тое, што на тваіх вачах адбываецца таксама. Ты павінен быць у першую чаргу праўдзівы. Ну, вось краязнаўства само па сабе. Гісторыкі прафесійныя часам краязнаўцаў лічаць дылетантамі і так часам іранічна глядзяць. Я сустракаўся з многімі краязнаўцамі, люблю іх. Яны больш часам дакладна, сапраўды, больш сумленна і не менш ва ўсякім разе робяць, чым прафесійныя гісторыкі. Ну, я, па-першае, хачу адказаць наконт гісторыкаў. Яны, па праўдзе кажучы, можа, бывае, ігнаруюць краязнаўцаў, так, это скептычна адносяцца іншы раз, але часта выкарыстоўваюць іхны набытак, праўда, не спасылаючыся на іх. Это такое распаўсюджаная з'ява для прафесійных гісторыкаў. Так што гэта пытанне, гаворыць, даволі вострае. Ну, а другое тое, што краязнаўцы, я так думаю, што нават у некаторыя тэмы лепш і больш абазнаныя, чым прафесійныя гісторыкі, таму што яны жывуць непасрэдна сярод тых людзей. І таму краязнаўца, ён іх ведае, говорыць, ушчыльную, ён іх ведае асабіста, ён з імі сутыкаецца. І самае галоўнае, што я магу сказаць, што калі ты пачынаеш гэтымі людзьмі цікавіцца, калі пачынаеш імі займацца, то ты іх пачынаеш любіць па-сапраўднаму. Вот я не заўважаю у некаторых, я не гавару пра ўсіх, а некаторых гісторыкаў, яны адносяцца да сваёй справы вельмі прафесійна. Але любові я там не заўважаю. Я вот трымаю кніжку, я скажу шчыра, вельмі цікавую для мяне кніжку, да кніжных скарбаў дакрануся, і падзагаловак такі нататкі бібліяфіла. Вось мы знаходзімся ў галоўнай бібліятэцы Беларусі, і вот гэта паняцце бібліяфіл, што гэта такое? Сказаць толькі, што гэта кнігалюб, гэтага мала. Таму што эта з'ява больш такая грунтоўная і больш такая шырокая, я бы сказаў. Кнігалюб – это чалавек проста любіць чытаць кнігі. А бібліяфіл – это той чалавек, который у кнізе бачыць усё. Бачыць вокладку, бачыць, як мастак яе аформіў, бачыць, якія застаўкі, канцоўкі, бачыць сам малюнак. Яму цікава форзац, яму цікава фронтыспіс, яму цікава тытульны ліст, яму цікава ўся ў цэльнасці кніга. Бо кніга для яго не проста крыніца інфармацыі, для бібліяфіла я маю на ўвазе, але гэта яшчэ і твор мастацтва. Я бібліяфіл з малых гадоў,
і павальнічку пачаў збіраць быў бібліятэку спачатку невялікую асабістую, ну цяпер яна вырасла ў вялікую сістэмную бібліятэку, которой я ганаруся па-сапраўднаму. Ёсць чым. Ну вось мы гаварылі пра вашу бібліятэку, 7000 тамоў, так? 7000. Ну і вот... Это не лічачы часопісаў, таму што таксама там ёсць перыядычнае выданне, якае цэлая сістэмна сабрана. Ёсць такі часопіс, значыць, ён павінен стаяць на палічкі. Калі ён мяне цікавіць. Мяне ж, безумоўна, цікавіць у першую чаргу гуманітарныя навукі. Я ўвогуле лічу, што чалавек павінен быць усебакова падрыхтаваны. Ён павінен арыентавацца і ў тэатры, і ў выяўленчым мастацтве, это значыць і ў кніжнай графіцы, і ў жывапісу. Ён павінен арыентавацца ў літаратуры, і ў паэзіі, ў прозе, і ўсім астатнім. Это абавязана. Я нават не таму, што лічу, што это трэба ці не трэба. Это абавязак такі чалавечы. Я пакінуў для сябе толькі беларускую літаратуру, толькі нашу нацыянальную, таму што ўсё, што мне патрэбна ў расійскай літаратуры, я вазьму ў бібліятэцы. А вот беларуская павінна мяне быць пад рукамі. 7000 тамоў беларускай літаратуры? Беларускай. Гэта, конечно, сапраўды каштоўнасць. Ну, для некага это можа здасться такая дробязь. А для мяне это мой сэнс жыцця. Мне это вельмі дорага і блізка. Ну, не кожная бібліятэка сельская мае вот такі вот. Ну, я так думаю, но тым больш, што сістэмна сабраныя. Напрыклад, Караткевіча збіраю мэтанакіравана так сістэмна. Тыя творы, которые нават выходзілі пазней. Мне цікава, як яго афармлялі. Напрыклад, той самы Шаранговіч, той самы Кашкурэвіч яго афармляў, Басалыга, апошняе дзікае паляванне караля Стаха. Мне это вельмі цікава. Я знаходжу гэтым задавальненне. Мне вельмі прыемна гэта глядзець. Гартаць тыя кніжкі і быць з імі. Кніжка для мяне, я гавару, это для мяне твор мастацтва, а не проста крыніца інфармацыі. Крыніца інфармацыі зараз дастаткова. А вот мастацтва якраз любові малавата. Калі вернуцца да краязнаўства, ну, вы сказалі, што займаецеся гэтым з дзяцінства. Я памятаю таксама, калі настаўнік гісторыі у 4-м, па-мойму, ці ў 5-м класе нам сказаў, што схадзіце і напішыце гісторыю свайго пасёлка, сваёй вуліцы. З гэтага пачынаецца краязнаўства, напэўна. А вось сённяшнія маладыя людзі, як ставяцца да краязнаўства і ці працягваецца вот гэты рух на маладых людзей, на маладых аўтараў, на маладых краязнаўцаў? Ну, я бы хацеў сказаць, што, як заўсёды ва ўсіх сферах чалавечага жыцця, ёсць тыя, которые цікавяцца, а ёсць, которые не цікавяцца. Я цешуся ад таго, што сярод маіх знаёмых ёсць тыя, которым гэта цікава, якія таксама гэта лічаць каштоўнасцю. Я маю на ўвазе краязнаўства. Яны маладыя людзі, добра адукаваныя, начытаныя, маюць таксама такую схільнасць да збірання кніг. Ну, з кім павядзешся, ад того і набярэшся. Гэта ж таксама зразумела. І таму я бачу перспектыву, я бачу будучыню ў краязнаўстве. Людзі не могуць любіць раптам усё. Яны павінны навучыцца любіць вот хаця бы ў бытавым такім плане. Спачатку трэба навучыцца любіць і паважаць сваю маму. А тады ты будзеш паважаць маму сваіх сяброў. Вот тое ж самае ў краязнаўстве. Ты павінен спачатку навучыцца любіць сваю радзіму, маленькую радзіму, якія называюць, хоць я, па праўдзе кажучы, гэтым тэрмінам не вельмі згодны. Для мяне, напрыклад, моя радзіма самая вялікая, таму што яна пачынаецца ў маім сэрцы. Там мае сцежкі, там маё жыццё. Вы неяк прызналіся, мяне не пакідае думка напісаць кнігу пра беларускую вёску, бо яна знікае, гэта наша альфа і омега, пачатак і канец. Ну, вось гэта задума уже пісьменніцкая. Это пісьменніцкая. Я то сябе так, калі мяне дзе-небудзь я бываю ў аўдыторыях, то мяне гавораць пісьменнікам, краязнаўца, ўсё. Я з гэтым тэрмінам то стараюся так сціплей. Мне асабіста вот узнікла жаданне напісаць тое, што вы сказалі. І хачу нават назваць яе «Знікаючая Атлантыда». Таму што вот гэта і ёсць альфа і омега, наш пачатак і канец. Мы ўсе, як сказаў Янка Сіпакоў, усе мы з хат. І мы павінны вот эту радзіму нашу, нашы мясціны нашых першых крокаў памятаць і старацца як мага ушанаваць іх, захаваць хаця бы на паперы, захаваць для нашчадкаў. Таму што это незвычайна цікавыя людзі жылі тут. А я ў першую чаргу чаму называю людзі і людзі? Все-таки ствараюць жыццё, гісторыю, культуру, будучыню людзі.
І таму, калі я пачынаю пісаць, то я ў першую чаргу стараюся пісаць пра гэтых людзей, на якіх мне пашанцавала, таму што я ведаў вельмі шмат светлых і добрых людзей. Михась Михасевич, вось у нас такая апытанка для таго, каб высветліць, як нашы героі гутарак адносяцца да пэўных паняццяў. Я хочу вам агучыць нашы пытанні. Што такое для вас значыць патрыятызм? Я не люблю гучных слоў. Патрыятызм для мяне – гэта ў першую чаргу любоў да сваёй радзімы. Але з такім маленькім дадаткам. Бывае, часто я могу чуць, а што мне тая радзіма дала? А я заўсёды ўзнікае пытанне другое. А што ты зрабіў для сваёй радзімы? І калі ў цябе будзе это часта пытанне ўзнікаць, што ты зрабіў для сваёй радзімы, гэта і ёсць патрыятызм. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Улічваючы тое, што мы ўжо пачалі ад майго захаплення бібліяфільскага, тут аўтараў назваць я магу дзесяткі. Але тых, каго трэба бы ў першую чаргу назваць, я вельмі шкадую, што беларусы, а это трэба так сказаць, не прачыталі Янку Купалу. Купала геній. І Купалу трэба проста прачытаць. Прачытаць яго паэзію, яго драматургію, яго публіцыстыку, і вы ўбачыце, які это пісьменнік. Трэба прачытаць Караткевіча. Нам усім трэба Караткевіча прачытаць. Рэчы, усе, безумоўна, называюць Караткевіча. Таму што мы дзеці яго. Мы яго духоўныя дзеці. Што зараз чытаеце? Я зараз вельмі захацелася мне перачытаць нашу класіку. Я толькі што закончыў «Новую зямлю», толькі што закончыў «На ростанях», толькі што закончыў гумарыстычнае апавяданне Якуба Коласа. Цяпер, як не дзіўна, я чытаю таксама Купалу. І чытаю я купалаўскую Паўлінку. Мы захапляемся творчасцю Івана Мележа, заслужана захапляемся. А кажа, у нас ёсць яшчэ адзін такі празаік такога ж самага ўзроўню, толькі так абдзелены лёсам крыху. Это Аркад Чэрнышевіч. І яго раман «Засценак Малінаўка». Я яго чытаў калісьці, як, можа, мне было гадоў 28-30, а цяпер мне захацелася ім цяперашнімі вачыма паглядзець на яго і прачытаць яшчэ раз. Чытаю з вялікім задавальненнем. Што ж, ваш любімы беларускі пісьменнік, мы ўжо пра гэта многа гаварылі. Калі ласка, сфармулюйце. Мой самы любімы пісьменнік, я пра гэтым неаднойчы гаварыў, і калі пад мяне залежала, я мог бы, конечно, падрыхтаваць гэты зборнік, і каб кожны мог пераканацца, што я не памыляюся. Гэта Янка Купала. Які гэта пісьменнік, які гэта высокага ўзроўню пісьменнік, які гэта талент. Чалавек, які пра нас, беларусаў, сказаў усё. І апошняе пытанне, што для вас родная мова? Для мяне беларуская мова – это ўсё. І я гэта заўсёды яшчэ дабаўляю. Бо я думаю, вы таксама чулі не раз, калі бывае гаворыць, што беларуская мова па меладычнасці, па мілагучнасці займае другое месца пасля італьянскай. Я заўсёды задаю пытанне тым, хто гэта агучвае, а дзе вы гэта чулі? Дзе праходзіў такі конкурс, пры дапамозе якой апаратуры вызначалі прыгажосць і мілагучнасць гэтай мовы? А яны гавораць, а як вы ўсё-такі адносіцеся да мовы? А я говорю, а для мяне не важна, якое месца займае моя мова сярод іншых моў. А для мяне важна тое, што гэта мова маіх бацькоў, маіх дзядоў, маіх прадзедаў і прапрадзедаў. І калі нават нейкі дзівак знойдзецца і скажа, што моя мова займае самае апошняе месца сёння па прыгажосці, я скажу, што для мяне она самая дарагая, таму што яна родная. Што ж, Михась Михасевич, заўсёды з вами цікава размаўляць, і ў час, калі я прыязджаю ў Маладзечны, і час, калі вы прыязджаеце сюды, і маглі б мы сёння яшчэ пагаварыць пра вяртанне імёнаў, гістарычных імёнаў, якія вы вяртаеце вось у сваіх кніжках. І гэтая кніга Язэп Драздовіч, вялікі том, які вы сабралі пра выдатнага нашага вечнага вандроўніка. Карацей кажучы, гаварыць можна яшчэ многа пра што, але я думаю, што такія размовы будуць працягвацца, і я жадаю вам плёну, поспехаў і шчаслівых находак, і шчаслівых хвілін любавання родным краем, адчування прыгажосці роднай мовы і ўсяго самага найлепшага.